Добрый дзень! Чытаем нашу цудоўную казачную гісторыю «Закаханы ў снягурку», якую напісаў беларускі пісьменнік Віктар Шніп. Гэта было ў мінулым стагоддзі. Мне было 12 гадоў. Праз шыбы ў вокнах, на якіх мароз намаляваў свае фантастычныя карціны, у пакой да мяне працякала святло студзеньскай раніцы. Мама на кухні пекла бліны і час ад часу клікала снедаць. Але я не ішоў, бо ў мяне былі канікулы, і я мог колькі жадаецца ляжаць у ложку і марыць пра тэлевізор. Гэта мара была ў мяне самай вялікай, і яна павінна была хутка здзейсніцца, бо бацькі абяцалі, што калі я буду добра вучыцца, то абавязкова летам будучым купяць тэлевізор, а вучыўся я добра. На час майго дзяцінства тэлевізора ў вёсцы было ўсяго толькі 3. Адзін у старшыні калгаса, другі у дырэктара школы, а трэці у нашай суседкі Валянціны Івановны, або проста цёткі Валі, якая працавала галоўным бухгалтарам у дзіцячым садку. Зрэдку суседка пускала да сябе ў хату нас, дзяцей, каб паглядзець мультфільмы. На пачатку мы паводзілі сябе добра, але з цягам часу прывыклі да чужой хаты і пачалі дурэць з катом, не зважаючы на гаспадарскія просьбы сядзець спакойна. І прыйшоў дзень, калі цётка Валя не пусціла нас на кіно, гаворачы, што тэлевізор сапсаваўся. Я, канешне, цётцы не паверыў і да ўсяго ж пакрыўдзіўся, бо, пачуўшы ў той жа дзень, як яна казала маёй маці: «А твой хлопец дык самы непаслухмяны». Ну і чым я так не дагадзіў суседцы? Адзін раз выпадкова наступіў кату на хвост, адарваў у фікуса ліст, каб занесці дамоў і паказаць яго маме і спытаць, што гэта за вазон. Разбіў кубак, які стаяў на падаконніку, куды я сеў, каб лепш было бачна кіно па тэлевізары. А так, я такі быў ужо, як і ўсе, лускаў семкі і гучна рагатаў, калі было нешта смешнае на экране. У тую памятную для мяне студзеньскую раніцу я не проста ляжаў у ложку і марыў пра тэлевізор, а ляжаў і радаваўся, што цётка Валя паехала з мужам на госці ў Мінск да дзяцей. А ключ на ўсялякі выпадак пакінула маёй маці. Ён вісеў у прыхожай на цвіку. Ключ быў такі вялікі, і калі першы раз я яго ўбачыў, мне здалося, што ён падобны на залаты ключык з той казкі пра Бураціна. Я доўга і цярпяліва чакаў, пакуль мама пойдзе на працу, і я змагу ўзяць патрэбны мне ключ і залезці да суседкі ў хату, каб паглядзець тэлевізор. І вось мама пайшла з дому, пакінуўшы на стале горку бліноў, на якой ляжаў ладны кусок масла і раставаў, як залаты лёд пад узышоўшым сонцам. На хаду, апранаючыся і абуваючыся, я схапіў ключ і, не зачыніўшы за сабой хату, пабег да суседкі. Дрыжачымі рукамі, некалькі разоў выпусціўшы на ганку ключ, адамкнуў суседчыну хату. У сенцах было цёмна. Наткнуўшыся на вядро з вадой, перавярнуў яго. Вада расцеклася па сенцах, з якіх дзверы ў пакой, куды імкнуўся, былі, на жаль, замкнутыя. Давялося ў позімках ісці праз кухню і спальню, каб патрапіць да тэлевізора. Ой, я не ведаю, колькі прайшло часу, а мне здалося, што мінула цэлая вечнасць, пакуль засвяціўся экран і з'явіўся гук. Паказвалі казку пра снягурку. Я раней гэтага фільма не бачыў і, стаўшы на калені перад тэлевізорам, пачаў сачыць за дзеяннем на экране. Снягурка была вельмі прыгожая. Такіх прыгожых дзяўчат не толькі ў маім класе, але і ва ўсёй школе не было. І калі закончыўся фільм, у якім снягурка, скокнуўшы праз вогнішча, растаяла, бо была створана са снегу, я адразу ж вырашыў бегчы ў бліжэйшы лес і прапанаваць снягурцы сваё сяброўства. Зімой жа яна павінна быць жывой? Павінна. І, выключыўшы тэлевізор, я выбег ад суседкі як падстрэлены.
упаўшы некалькі разоў на слізкай сцяжыне, забег у сваю хату. Я ўжо ведаў, калі табе падабаецца дзяўчына, і ты хочаш ёй спадабацца, то трэба ёй дарыць букеты. На жаль, крамы, дзе прадаюцца кветкі, у нашай вёсцы не было. Але ў нашай хаце было шмат вазонаў, і адзін з іх ужо цэлы дзень красаваў, тыдзень. Праўда, гэта быў кактус, але з вельмі прыгожымі чырвонымі кветкамі. А занясу яго снягурцы і падару. А калі мама запытаецца, дзе дзеўся вазон, я ж не магу прызнацца, што занёс яго снягурцы. Апрануўшы мамін кажух і абуўшыся ў бацькавы валёнкі, я вырашыў прыдумаць для снягуркі верш і падарыць ёй на памяць. Каб яна ведала, што з ёй хоча сябраваць не просты хлапчук вясковы, а паэт. Выбраўшы самую прыгожую паляну, я зняў шапку і сказаў: «Снягурачка, я хочу з табой сябраваць, пакажыся!» Снягурка не з'явілася. Я паўтарыў яшчэ некалькі разоў сваё жаданне, але дарма. «Ой, відаць, баіцца», — падумаў я і сказаў: «Ты не бойся мяне і не глядзі, што я яшчэ такі малы. Я хутка вырасту, давай сябраваць». Але і пасля гэтых слоў снягурка не з'явілася. Вось пачатак такой цудоўнай гісторыі. А што было далей, мы даведаемся з вамі заўтра. Дзякую за ўвагу.